Вау! Впершыню наше шоу. Так. Куды? Пятніцу раніцай. Пятніца раніца. Да, сябры, сёння пятніца. Мы працягваем эксперыментаваць самым непапулярным часам для беларускага Ютуба. І сёння мы тут. Сёння мы тут. Сёння мы... А якія праграмы выходзяць у пятніцу раніцай? Обычное утро. З кім яшчэ, за якімі монстрамі мы яшчэ цягаемся сёння? Вось цяпер за ўвагу. Кнырович на Еўрарадыё. Ну, не так рано. Мы ж тут не так поздно. Мы тут трохі раней. У 8 раніцы сядзім. Мы ж так рано будзем публікаваць. Ну, хто яго ведае? Ну, юбілейны ўсё ж таки, 20-й выпуск чарговага подкасту. Ну, што? Ты калі-небудзь, вось калі мы сядзелі, яшчэ пілі, калі яшчэ мы абодва пілі піва. Не было такого ніколі. Мы яшчэ думалі, падкаст, і трэба запісаць падкаст. Мы вось хадзілі, думалі, падкаст. Ты думаў, што мы не толькі запішам адзін выпуск, а яшчэ 19 зверху. Ну, я шакаваны, што хтосьці глядзіць. Сябры. Не, я шакаваны, што... Расчараваны, што ніхто не данаціць, амаль што. Я шакаваны, што нехта паглядзеў нават выпуску, у назве якога былі словы каардынацыйная рада. Ты можаш увогуле гэта... І гэта, канешне, самы не прагляд. Да? Але гэта больш праглядаў, чым у першага пасяджэння каардынацыйнай рады. Так, ну не, все бан на гэтые словазлучэнне, все, больш мы не используем его. Так, ну, мы больш не будзем абмяркоўваць першае пасяджэнне каардынацыйнай рады новага складу. Так, сёння для вас з раніцы самы, значит, Міхась-Ільін, якому падабаецца Міхась-Ільін. И Алексей Вашкевич. Мы сёння што-небудзь пагаворым у гэтыя мікрафоны. Напрыклад, Міхась распавядзе пра тое, як з вушнымі затычкамі чамусьці прыпёрся на фестываль, дзе рок ігралі. Там не играли рок, там играли метал. Метал? Вау, класс, распавядай. А ты што будешь распавядаць? Я там паслухаю. На мінулым тыдні ездзіў у Гданьск і абажаю Гданьск, мой самы любімы горад Польшы. Чаму? Ну, таму што ён не такі, як усе іншыя гарады Польшы і ўвогуле света. Я насамрэч, калі так агульна браць, што я часта пра гэта казаў там з сябрамі, мы гутарылі, што глобальна ўся Польша гэта такая вельмі пракачаная Беларусь. Так, калі... Ну так. Кіберпанк 2077. Не, у першы вечар, калі я прыехаў у Польшу, я убачыў, як па веладарожке ездзіць гэты самы робот. Ездзіць ровары. Ездзіць ровары. Не калыскі. Нічога сабе. Не, там ехаў робот, які піцу павінен быў даставіць камусьці. Я такі, вау. Гэта сапраўды Кіберпанк 2077. Такое есть? Ну так. Ну ладно. Нават ты пакуль яшчэ яго не бачыш. Не, ну просто сапраўды, калі так, ну, Польша больш-менш так падобная, асабліва там, калі там, ну, Варшава ўвогуле не кажу, там некаторымі раёнамі просто копія Мінска, там нават з дымкамі цяжка неяк там адрозніць. Я ўжо не кажу там пра нейкую Лодзь, нейкі там Беласток, які там ўвогуле там сапраўды не падобна на нейкі там гарадзенскі горад, ну, горад і гарадзенскай вобласці. А Гданьск, пры гэтым, што ён таксама, ну, так, аддае гэтым постсаўком, хоць там і не было у саўку непасрэдна Польша, ну, тым не менш, яна вельмі розніцца і менавіта вось гэтым сваім памор'ем, тым, што там ёсць мора. І ўсім гэтым стары горад, такі, які адначасова нагадвае і нешта нямецкае, і нешта скандынаўскае, гэта вельмі так, ну, рэзануе з усёй іншай Польшы, якую ты бачыш. Окей. Быў там класна, там музей сусветнай вайны другой вельмі клёва. Колькі я не быў разоў, я да яго яшчэ не дайшоў. Але вельмі круты, всім раю, гэта музей салідарнасці. Там фотка Романа Пратасевіча ёсць. Так, вось, галоўнае, калі вы туды заходзіце, зачыніць вочы, а так музей, наведванне музея не будзе спаганена. І нават ходзяць чуткі, што перыядычна у самім музеі можна сустрэць каго? Леха Валенсу. Нічога сабе. Ён там жыве. Ён у якасці экспанат.
Живая статуя. Дык вось, акурат такі побач з музеем салідарнасці ёсць месціцца гэтая верфь, то бок гэтая сточня, так званая па-польску, адкуль менавіта пачыналіся ўсе гэтыя пратэсты прафсаюзаў. І зараз яна амаль што не выкарыстоўваецца. Яна з яе зрабілі такі арт-аб'ект, там розныя фэсты праходзяць, там просто такая пясочніца на максімалках, якая была ў Мінску, толькі значна маштабней, значна круцейшая і ўсё такое. Ну, карацей, змагары свайго дамагліся. Ну, так. Закрылі прадпрыемства. І ўжо цягам некалькіх год там праходзіць фэст, які называецца Mystic Fest, Вау. Metal Fest, якіх такіх неверагодных маштабаў. Я сапраўды ўпершыню быў на такім фэсце, быў вельмі ўражаны, таму што, здаецца, з аднаго боку нічога такога незвычайнага, тому што на шмат якіх фэстах пабываў, як і ў Беларусі, і за яе межамі. Але што мяне вельмі ўразіла, я не памятаю, у Беларусі былі такія фэсты ці не, дзе адначасова некалькі сцэнаў. Было што-небудзь такое? Ну, можа і было, але наўрад ці гэта было... Ну, можа і было, але не такіх маштабаў, здаецца. Ну вось, мне гэта вельмі ўразіла, таму што, ну, па-першае, там... Калі ввогуле апісваць гэта фэст, гэта сапраўды, гэта быў нейкі такі Дыснейленд для фанатаў метала. Я хоць скажу, што я не самы такі вялікі фанат метала, я там збольшага ездзіў там на нейкія там канкрэтныя гурты паглядзець, якія мне падабаюцца, так, для нейкую галочку паставіць для нейкае, на тое, што я там паглядзеў нейкія гурты, якія там не фанат, але проста цікава пабачыць легенд. Ну і проста у меня там у Гданьску жывуць сябры, і плюс мне проста падабаецца Гданьск. І чым мяне ўразіла, тое, што сапраўды, як гэты Дыснейленд выглядае, там увесь час ёсць што рабіць. То бок ты о другой гадзіне дня прыходзіш, там 5 сцэн, то бок 2 такія асноўныя сцэны, такія асноўныя сцэны вялікія, на якіх граюць такія найбольш вядомыя гурты. Гэта ўсё зроблена так таймінг расстаўлены, што усе вядомыя крутыя гурты яны не перасякаюцца, то бок на адной сцэне там адыграў адзін круты гурт, і ўжо ён скончвае, і праз 5 хвілін пачынаецца на іншай сцэне, толькі так паспяваеш паміж гэтымі сцэнамі бегаць. Калі табе так здарылася, што не падабаецца ні гэты, ну там, ніводны з гуртоў з буйной сцэны цябе не цікавы, ты можаш пайсці на небуйную сцэны, там 3 сцэны, і менш нейкія знаныя гурты, але таксама крутыя паслухаць. І увесь час гэты нейкі двіж. Колькі ты дзён там быў на гэтым фестывале? Я набываўся пак на 5 дзён, на 4 дні, я быў 5 дзён, але 4 дні, ну, блин, вельмі круто, потому что... Ты там як праводзіў час, ну, весь час там быў ты ці горад? Я ўжо не настолькі малады. Але шчыра скажу, мае сябры гданьскія, якія ў Гданьску жывуць, яны... Я на другой гадзіны дня і да фінальнага выступу там праводзілі час, гэта амаль 12 гадзін. Я быў шакаваны, тому што, ну, у меня ўжо спіна пачынала паясніца балець, калі я там слухаў ужо гурты 3-4 запар, там выступы, тому што так я просто прыходзіў ужо бліжэй там недзе пад вечар, тому што вядома, што самыя такія ўжо крутыя гурты, яны там пасля 5 гадзіны пачыналіся. Карацей, ізі-мод выбраў. Ну так, ну і сапраўды я быў... Таму што глобальна было толькі такі... Ну, калі глобальна, там па маіх такіх нейкіх упадабаннях былі толькі 2 гурты з майго плейліста. Гэта, я не ведаю, ведаеш ты такі гурт ці не, гэта... Блядь, забыл. Вау, клёво, дзякуй. Не. Вот там і Spotify кинеш. Body Count. Body Count, не ведаю. Такі культавы гурт, які... Спаджет Ратул? Не. Гэта типа, я не ведаю, чым параўнаць. Ну, самае такое блізкае, што можна чым параўнаць, гэта хіба Rage Against the Machine. Гэта таксама гурт прыкладна з тых самых часоў, таксама грае рэп-кор, але з такім больш ухілам на нейкі трэш-метал. Там такі... То бок гэта рэпчына з такой... з музычным складнікам, не ведаю, там, слэера, што такого. Ось, і... Рэпчына пад слэера, ну, нормально. Ну, слэер сам па сабе такі амаль як
капчына. Ну добра. А другі гурт, які я хацеў пабачыць, гэта не зусім гурты, гэта выканаўца акурат такі, гэта Кэрі Кінг, гітарыст Слэйра, які цяпер сабраў свой гурт і выступае сольна, але улічваючы то, што гэта Кэрі Кінг, шмат гадоў які граў Слэйры, там па гучанню гэта цалкам як Слэйр, плюс да таго просто палова праграмы гэта таксама трекі Слэйр, так што я фактычна пабываў на выступе Слэйр. 2 разы, калі яшчэ бодикаунт лічыць. Так, бодикаунт ж таксама гралі кавер на Слэйр. Ну, карацей, праехаў на Слэйр. Я двойчы паслухаў Raining Blood, так што я вельмі задаволены. Але што мяне вельмі ўразіла... Чаго не запрасіў яго сюды на падкаст? Каго? Кэрі Кінга? Тому што мой узровень ангельскай не такі кап. Ну, карацей, што мяне сапраўды ўразіла на фэсце. Мы маглі чуць на 20-м юбілейным выпуску Кэрі Кінга. Наступным разам. 21. Раз год. Дарэчы, уже квіткі прадаюцца на наступны Містік Фэст і ўжо, па нейкіх. Ну, карацей, што мяне вельмі ўразіла, просто вельмі круто, насамрэч, я ўжо казаў, што ехаў на 2 гурты паслухаць, так, а там яшчэ былі гурты, і я просто прыхерэў па-першае ад гурта Biohazard, таксама я яго ведаў некалькі трэкаў, ведаў пра яго існаванне, але мяне неяк так ось глобальна ведаў, што ён культавы там у сваіх шэрагах. Таксама яго слухаў для галачкі, але гэта той выпадак, калі прыйшоў паслухаць гурт у якасці так, для галачкі, а пасля падчас выступу ты становішся фанатам гурта, тому што я быў вельмі ўражаны. А што там такога было? Сама паддача, так, ці фанаты, ці што? Да, все, паддача, я... Ну, просто гурт, ён таксама Biohazard. З адной плыні плюс-мінус як і бодикаунт, тому што гэта таксама яны там спачатку 90-х граюць, таксама гэта рэп-кор, але з такі большым ухілам на нейкі там хардкор-панк, але, ведаеш, вельмі ўражаны тым, што там быў басіст, які чытае і спявае, і гэта просто прикольна было наглядаць, як ён гэта робіць, іграючы адначасова на басу, тому што гэта звычайна так не робіцца. Ну, за нейкія торамі там выключэннямі кшталту там Motorhead спяваючы, там басіст. Ён не спяваў, іграючы на басу, я меў на ўвазе. Тому гэта паючы басіст. І чытаючы рэп адначасова. Гэта выглядала вельмі круто, гэта было такое сапраўды шоу, тому што на запісу, калі ты гэта слухаеш на Spotify, ты гэтага ўсё не бачыш. Калі ты бачыш гэта ўсё жыўцом, гэта вельмі ўражвае. Другое, гэта, вядома, Machine Head, я таксама прыхерэў. Там Machine Head былі. Там былі Machine Head, я таксама не быў фанатам. Я ідыёт просто, што не паехаў. Але я паглядзеў жыўцом іх шоу, я такі, вау, гэта просто трындзец. Я просто прыхерэў таксама. Хэллоу, они гуляли? Играли там? Не ведаеш? Не. Канешне, гэта ўсё я рабілі. рыхтаваўся да фэста так, я паслухаў 5 самых вядомых праслухаваных трэках на Spotify, і такі, я знаёмы з творчасцю гурта, можна цяпер паслухаць. Ось. І што мяне яшчэ ўразіла, Megadeth. Я таксама заўсёды не то, што скептычна ставіўся да Megadeth, я просто ведаў, што ведаў всю гэтую гісторыю, то, што Дэйв Мастейн 80-х граў у Металіцы, потом я яго адтуль піхнулі, і ён, невзіраючы на гэта, зарабіў свой гурт, які таксама лічыцца культавым у трэш-метале, і, ось і ўсё. Але так, ведаеш, таксама, ведаў там, галоўны хіт, і ўсё астатняе, але таксама ніколі не услухоўваўся, і таксама пайшоў паслухаць для галачкі, і таксама прыхерэў, просто быў уражаны, вау, камон. І наколькі гэта круто выглядае, наколькі гэта круто гучыць, невзіраючы на тое, што сам ён па сябе такі давольна камічны персанаж, і калі так ты не фанат, і так вось як я, ось звонку такой спачатку назіраў, такі стаіць нейкі такі сутулы чувак з такой з раскошнай шевелюрай рыжай, нечым падобны на Бівіса, з Бівіса і Баткі, спявае нейкім такім дзіўным голасам, што было падобна ввогуле на нейкую пароду, але все роўна нейкі такі, не ведаю, такая вайб был круты, сама, карці, было круто вельмі, я таксама пасля гэтага такі, Металіка,
пасля гэтага гаўно, асабліва лічыць той факт, колькі каштуюць квіткі ў Варшаву на металіку. 3000, сколькі яны там каштуюць? Там некалькі тысяч злотых, здаецца. Там ад 1000 до 3. Ад 1000 до 3 каштуе металіка. Не, я на Тул хацеў зганяць, яны не ў Варшаве былі, але яны былі, не памятаю, дзе яны ва Вроцлаве, паглядзеў там квіткі, калі я глядзеў там 3,5. На Тул? Пачынаецца. І гэта пачынае. Гэта не вось фініш прайс. Гэта толькі старт. Ну, вось, Мегадэс таксама быў вельмі ўражаны, і, ну, апошні дзень там быў, так неяк ужо зрабілі дзень, як бы я сказаў, выразіўся бы для дзевачак, паставілі. Гэта не сексізм, я зараз растлумачу. Там паставілі ў адзін дзень Enter Shikari і Bring Me The Horizon. Ну, так. Я ведаў толькі Enter Shikari, толькі таму, што гэта гурт там з 2007-го, памятаю па кліпу там па 2007 году. Таксама... Ты па кліпу какому? Mothership ці што там? Кліп які? Ну. Ці Juggernaut які? Не, ну гэта там Sorry... Sorry Not a Winner? Ну, окей. Ну, быў такі кліп, і показалі па часы Айвана. Ну, так, ось, так. Памянем. Ну, і, карацей, таксама шоу неяк так, ну, то, што скептычна, але наадварот, я шоу на іх так, типа, як паглядзець на гурт там маёй маладосці. І нават штосьці на пачатку быў вельмі неўражаны, тому што яны неяк нібыта неяк засталіся ў 2007 і асабліва мяне ўразіла той, што яны пэўны момант, відаць, гралі нейкі трэк са свайго перыяду, здаецца, хіба нейкага 2012 году, тому што гучаў дабстэп. Я такі думаю, блядь, чувакі, сур'ёзна, вы вырашылі выконваць трэк у стылісты, у жанры, які быў папулярны прыкладна 2 дні, блядь, ну, типа, ну, карацей. Enter Shikari the best. Не, слухай, я быў здаецца, на 2 ці на 3 канцэртах кожны раз. Раз'ёб Іваныч просто. Ну, напрыканцы мне спадабалася. Пазней яны неяк выкруцілі. Всё ж такі быў нейкі трэк, таксама яго не ведаю, першыню яго чуў, калі там просто все са сцэны звалілі, все музыкі, застаўся толькі вакаліст, і он сам пад электрагітару выконваў нейкі трэк і просто паказаў, што он можа не толькі рычаць, але яшчэ і добра спяваць. Рычаць і гучаць яшчэ можа. Ну, і, карацей, гэта таксама было прыгожа, і пасля гэтага яны неяк вярнуліся, адпачылі, відаць, і з новай праграмы. Bring Me The Horizon я таксама адносіўся даволі скептычна, то бок я, ну, ведаў, ёсць такі гурт, ведаў, што яны там граюць нейкую такую музыку, намешаную з электроншынай, і такі, типа, быў таксама нічога не чакаў ад яго, бачыў, што, ну, чаму я назваў яго дзяўчачым гуртом, тому што менавіта, ну, каб ты разумеў, якая была публіка ўвесь фэст, гэта былі... Я там быў самым маладым, хіба, пры сваіх 35. То бок вся аўдыторыя, так гэта реально 35+, там нейкі сярэдні ўзрост, гэта там хіба 45, там мужичкі, там жанчына камаль не было, то бок там, ну, там реально там суадносіны 9 до 1, то бок там 90% гэта мужчыны, там маладых людзей ввогуле амаль не было, ну, там літаральна адзінкі, то это хутчэй за ўсё, калі іх бацькі прывялі, таму што, ну, я там тлумачу для сябе гэта, па-першае, таму што метал нікому не патрэбны з моладзі, а па-другое, ну, просто квіткі насамрэч, ну, не самыя танныя, ну, танней, чым металіка, вядома, блин, але ўсё роўна такі даволі гэта такая раскоша. І вось у апошні дзень, наколькі я зразумеў, прыйшло шмат людзей менавіта на Bring Me The Horizon, тому што, ну, типа, была публіка вельмі адрознівалася. Акурат такі з'явіліся малалеткі па маіх мерках, і акурат такі з'явілася шмат дзяўчынак. То, літаральна там весь натоўп перад сцэнай, гэта дзяўчынкі, якія мала таго, што да гэтага іх не было, яны там ведалі ўсе трэкі, я там ведаў з усей творчасці толькі адзін трэк, яны падпяваюць. І то гэта быў Рейнблад. Ну, карацей, што мяне, але сапраўды, не скажу, што я сышоў фанатам Bring Me The Horizon, але... Сышоў грымёрку просто, пасля канцэрту да іх. Мяне выбралі. Чым я быў уражаны, тое, што яны сапраўды зрабілі неверагоднае шоу, таму што
калі браць все гурты, якія выступалі да гэтага, у іх такія, ведаеш, тое, што яны рабілі на сцэне, гэта был такі максімальны мінімалізм, і гэта насамрэч нормально для рок-гурта, для метал-гурта. Калі там, ведаеш... Слухай, гэта ж фестываль, ну там 45 хвілін адыграў, ўсё, да відзення. Ну так, але як бы что-то як там выглядала звычайна праграма кожнага гурта, гэта просто яны ці высвечваюць праектарам назву свайго гурта там ззаду, ці там на барабанах лагатипчык усё. Ну типа што нават не заўсёды такое, ці просто нейкую там вывеску там вывешваюць ззаду і ўсё. Максімум гэта толькі полымя там на адной са сцэнаў там перыядычна выстрэльвае і ўсё. Bring Me The Horizon яны просто зрабілі максімальна выкарысталі вось гэты праектар, там такі штосьці нейкую нават там гісторыю паміж песнямі распавядалі праз гэта. Там сапраўды там кожны трек там святло мянялася, там увогуле гэта было сапраўды вельмі круто выглядала. Для параўнання гэта з усім тым, што было да гэтага, гэта не ведаю, гэта нібыта ты 3 дні правёў на фестывалі мотыльскія прысмакі, а пазней на 4-й паехаў на Еўрабачанне. Да журкі паехаў. Ну гэта сапраўды гэта было вельмі ўражліва, гэта было вельмі круто. Так што можа яны, пачакай, можа яны былі гэтымі самымі хедлайнерамі просто. І таму, ведаеш, там гурты, шараговыя гурты, яны так сваё адыгралі, а можа у іх яшчэ і сет быў даўжэй. Так туды разразумеў. Не, іх 1,5 гадзіны, свой дзень яны былі хедлайнерамі, гэта вядома, тому што Мегадес яны былі за дзень да гэтага, яны таксама былі хедлайнерамі, таксама гралі 1,5 гадзіны. Як бы, калі вы знаходзіцеся ў Польшы, вы фанат, там, не ведаю, ввогуле, рок, метал-музыкі, усім раю, я вельмі ўражаны гэты фэст. Усім раю назад у прошлое перамесціцца, набыць квіткі. Не, ён праходзіць штогод, так што і наступны год ужо нават даты ёсць, так што едьце, гэта вельмі круто, я вельмі ўражаны. Ну і хутчэй за ўсё, колькі там сярэдні ўзрост усіх выканаўцаў? Можа, на наступны год не ўсе даедуць. Вы прыходзіце на свой Мегадэс, а там ужо нейкі 20-летні хлопец гуляе, а дзе ўзнік стары басіст? Всё. Так што... Слухай, гэта ўсё зразумела з выканаўцамі. Як ты праводзіў гэтыя дні? То бок ты што? Ты месіўся ў слэмах дзікіх? Ты стейдж-давіў? Не. Ты залазіў на сцэну, адбіраў барабаншчыка усе палачкі і пачынаў стучаць там, ці гітарыста гітару. Што ты рабіў? Ці просто стаяў там, здымаў недзе здалёк? Да, я просто стаяў, кайфаваў. Я асабліва нават не здымаў. Кожны гурт, які мне падабаўся, там, я так некалькі зняў там некалькі сторыс. Да, для Bring Me The Horizon, што таксама заўважна. Трэба адзначыць, што калі на наступны дзень я скінуў там відосік у сторыс з Bring Me The Horizon, усе, хто пралайкалі гэту сторысу, напісалі: «Вау, шкада, што мяне не было». Усе былі дзяўчаты. Прыкладна там 25 гадоў. Былі на канцэрце Bring Me The Horizon. І ты там быў адзіны з геніталіямі мужскімі. Я не правяраў, скажу табе сур'ёзна, гэта пытанне тады не задаваўся, але усе слухаюць Bring Me The Horizon, проста ўсе хлопцы гэта чамусьці не афішуюць, але слухаюць усе. Так што так, пачакай, што тебе ні разу не захацелася ў слэм пад свой любімы трек адзін, які ты ведаеш у лесце, ці што? Я ўжо некалькі год жыву ў Польшы, я ведаю, колькі каштуюць зубы замяніць, так што я вельмі рызыкую такімі рэчамі. Light mode, карацей. Так што і ўпершыню стыкнуўся за гэтыя дні з ксенафобіяй. Каго ты паслаў? Вокаліста Bring Me The Horizon. Шпердала до сваёй Брытаніі. Так як я не пітуючы чалавек ужо паўгады, і я там тусаваўся сябрам, які таксама не пітуючы, 3 дні. Піва каштавала, трэба разумець. Піва, дарэчы, пиздец, блядь. Зразумела, так само. Таму што першы вечар я неяк такі, типа, піў безалкагольнае піва, такі разлічваўся карткай, не гледзячы, колькі там мне выбіваюць, а пазней... На трэце піва ўжо ўсё, картка не праходзіць.
На третье пиво я зразумеў, што я вытраціў 70 злотых, я такі типа што, блядь. Третья фішка, што там табе не прадаюць у шкле, табе прадаюць толькі у пластыку, і пластык такі спецыяльны. Бок гэта не такі звычайны аднаразовы, ці такі, ну ён прадаецца нібыта як мерч, то бок толькі ў яго тебе наліваюць, там типа написано Mystic Fest, это такі плотны пластык, які каштуе сам гэты куфель 10 злотых. То бок ты і ўсе, вядома, ніхто там яго не выкідывае, все з гэтымі куфлем набываюць і ходзяць там весь фэст. Ну, хто ў кішэню, хто там, блядь, за пояс, там, хто просто ў руках літаральна носіць гэта. Я один вечар я так пахадзіў з гэтым куфлем, все астатняе пиво там, то бок разливное пиво 18 злотых, бутэлечнае 20 і безалкагольнае пиво, вядома, толькі 20. Ну, то вядома, тому што толькі ў бутэльцы. Ну, карацей, калі я за вечар выкінуў 70 злотых на безалкагольнае пиво, я подумаў, не, я хіба буду вадзічку піць, блин, так што. Там, ведаеш, яшчэ хутчэй за ўсё палівалі, там людзей са шлангу можна было падыходзіць, там туды гэта шланг. Ну, ці просто дачакацца, калі там что спацееш. Waterworld, класны фільм. Так. Ну, карацей, сябрам не пітаючым, жыў яго, ён жыве недалёка ад мора, акурат такі на мяжы Гданьска і Сопату, і мы па раніцах, як старыя рок-н-рольшчыкі, займаліся тым, што хадзілі на пляж бегаць і займацца спортам, там тренажорка, всякая фігня. І, карацей, адзін з, ну, там, першы ці другі дзень, я ўжо не памятаю, далі да сваёй праграмы яшчэ лазню, то бок в адным там фітнес-цэнтры. Пашлі ў лазню, папарыліся і падумалі, блин, не гледзячы на тое, што 18 градусаў было, типа, на вуліцы вырашылі, і, ну, сам па себе Гданьск, ён такі даволі прахалодны, таму што там і вецер, і ўсё астатняе. Мы падумалі, блин, трэба пакупацца ў моры, і пашлі пасля банькі купацца ў моры, і ўжо пасля того, як акунуліся, адкрылі купательны сезон, выходзім, ідзем з рушнікамі і плаўкамі, вядома, назад у лазню, назад у фітнес-цэнтр, дзе гэта сауна знаходзіцца. І ідзе жанчынка нам насустрач. Просто нейкая там полька, цётка такая. Нават не сказаў бы, што гэта бабка. Такая. Гэта гісторыя пра ксенафобію, думаю, што вы распавядаеце. Гісторыя пра ксенафобію. Гадоў 60 ёй. І такая, я ўжо даслоўна не памятаю, але пасыл такі, штосьці кшталту. Як вам мора? Нормально? Типа, усё лепей, чым на вайне быць. Каб вы разумелі, мы з сябрам реально па-беларуску паміж сабой размаўлялі, яна вырашыла, што гэта украінская, ці там руская, не ведаю, што яна там вырашыла, прыняла нас за украінцаў. І ксенафобія, вядома, асуджаю, і як бы нават не улічваючы той факт, што мы не украінцы. Ну, в любым выпадку такое казаць гэта непрымальна, але нават калі б мы былі украінцамі, гэта як бы, ну, типа, гучыць хаця бы лагічна, ну, типа, ну, можна зразумець яе логіку, прынамсі, хоць я яе асуджаю гэту логіку і ўсе астатнія, але калі зразумець, што мы беларусы, ну, гэтай логікі няма, яна просто праканстатировала нам факт, што, ну, типа, Балтыйскае мора холоднае, але ўсё роўна гэта лепей, чым вайна, ну, факт. Ну, типа, гэтым не паспрачаешься. Гэта рекламны слоган Балтыйскага мора, типа, холодная, але гэта лепей, чым вайна. Так што вось. Але гэта не падпорціла нам настрой, мы толькі з гэтага пасмяяліся. Была яшчэ адна нелоўкая сітуацыя, ўжо непасрэдна на самым фэсце. Карацей, чым мне ўразіў фэст у адрозненне ад усіх беларускіх фэстаў, на якіх я быў, там, блин, прыкідваеш, людзі не стаяць у чэргах, у прыбіральню. У сэнсе? Увогуле. Там няма чэргаў? Няма чэргаў. Там ёсць прыбіральні. Няма там чаго беларусам делаць. Ну, што я памятаю рок за боброў 2019 год, калі я ў чарзе ў прыбіральню праслухаў весь сет Ляпіса 98. Просто, ну, реально, літаральна, блин, ну, типа, весь сет я праслухаў прыбіральню, блин. Так, можа, гэта і быў выступ.
Зайшоў у прыбіральню, а там прыбіральня там з гэтым праблем не было, там увогуле там калі там нейкія чэргі... Не, ну опять же, колькі вас там было, які там маштаб быў, там типа я памятаю, калі на Західфесце быў, там казалі, што там 100 000 чалавек, там гэта 100 000 чалавек былі бачны, наўрад ці там дзе там у Гданьску сабралося столькі ж. Слухай, ну 100 000 можа і не было. Ну колькі там, ну типа на кожным выступе там, напрыклад там. Слухай, я такой мэты себе не ставіў, каб падлічыць, ну калі там нейкі мегадэс, я думаю, некалькі тысяч было, забітая там вся пляцоўка людзьмі, то бок я цяжка там падлічыць. Больш гэта цяжка падлічыць, таму што, ну, камон, там некалькі сцэнаў, ты на адной знаходзішся, гэта трэба запускаць беспілотнік і глядзець, колькі гэта, ну, сапраўды. Ось, і як бы праблемы з прыбіральнымі ўвогуле не было, калі там чэргі былі, але гэта максімум там на чалавека на 2, там цябе там чакаць хвіліны 2 там, ну залежыць, хто як ходзіць, наколькі доўга. Ну, карацей, прыкол, што там побач з прыбіральнымі, з кожнай прыбіральняй былі рукамыйнікі, такія, типа, і там была схема такая, што рукамыйнік, каб пацякла вада, трэба там знізу націснуць на педаль. Я такі стаю, мыю руки, падыходзіць да мяне паляк, побач становіцца таксама да рукамыйніку і не можа разабрацца, як он там уключаецца, такі як то дзява, такое. Я ему кажу, ну, типа, показываю, ну, ту есть педал и всякое такое. Ту есть педал, а ты спереду. Ты еще не зразумеў прикола. Так, окей. Простое, што мы на метал-фесте знаходзімся і там недзе побач грае, там не памятаю хто, ну, там умоўны Мегадэс. Не, ну, разумею, педалька для гітары, гэта будзе прикол. Не. Окей, так. Ну, гэта гучна ўсё. Я ему просто пачынаю крычаць нейкі момант. Я ему пачынаю крычаць: «Педал!» І ён такі глядзіць на мяне з нейкім недаверам. І тут до меня в процессе доходит, что, блин, оказывается, у слова «педал» есть іншае значэнне. Какое значение есть у польской мове? А вы погуглите. А вы погуглите. Ну, вось, а там мужик Ксёнд стаяў. А ты его вось так павітаў. Я его, як это называется, это слово, калі чыюсьці арыентацыю кажаш супраць яго волі. Аутинг? Аутинг. Разумеў. Так, жарты пра ксяндзоў. Ну, колькі яшчэ ў Польшы будзеш пасля гэтых жартаў? Галоўнае, не перакладайце на польскую. Галоўнае, так, да граніцы не падыходзіць там. Галоўнае не перавозіць мігрантаў легальных, а то можа ў Беларусі аказацца. Альбо яшчэ горш на мосце у Брэст. Гэта ўвогуле жудасць. Ну, здаецца, ўсё распавёў пра фестываль. Калі у тебя засталіся нейкія пытанні, магу яшчэ это казаць. Ты вось казаў пра то, што шмат быў на беларускіх фестывалях, на іншых фестывалях. А на якіх ты фестывалях увогуле то быў? І які вось гэты фестываль у спісе ўсіх там фестываляў, ну, типа такіх выступаў а-ля фестывальных пад воздухам гэтым самым адкрытым, адчыненым. Якое месца займае? Я думаю, першае. Вау. Потому что усе астатнім ты забыў. Так, потому что... Не, ну, слухай, ну, ён хіба самы такі круты па сваей арганізацыі, па маштабах, па спісу удзельнікаў, тому что, ну, на нейкіх такіх там, не ведаю, там, кшталту Гланстенберри ці Сігіта я не быў. На такіх вось буйных, вось такіх нейкіх легендарных. Таму што па маштабах ён хіба самы буйны. Ну, типа, ну, не ведаю, у Беларусі там варта там пералічваць там нейкі там рок за баброў ці што-небудзь такое, гэта ўсё такое сабе. Ну, там Басовіша таксама не буду браць пад увагу. Ён там культавы ў свой час, там ён важны для беларускай там музыкі, для беларускай культуры, але ўсё роўна гэта такі маштаб явно не той. Не параўнальна так. Ну, хіба што можна з чым параўнаць гэта з некаторымі украінскімі фэстамі. Гэта Захід я быў у 12-м годзе, вельмі даўно. І калісьці быў таксама во Львове, фэст праходзіў Стараміста. Яшчэ плюс-мінус хіба па маштабам можна з ім параўнаць, хаця ён такі, гэта аднадневны фэст, ён такі быў на стадыённы, з адной сцэнай,
але там спіс удзельнікаў быў такі нармальны, хоць зараз дзіўна пабачыць гэтых людзей на адной сцэне. Хто гэта там, напрыклад, быў? Сплін. Это быў 2009 год. Ага, 9. Сплін. Здаецца, я ўжо не памятаю, ці Акен Эльзы, ці Воплі Відаплясава хіба. Капрыклане. Яны тады былі ў самым росквіце сваіх сілаў. І не памятаю, хто быў яшчэ, але самым фінальным і галоўным хедлайнерам на той момант гэта быў Гогол Бардела. Гэта былі часы, калі Гогол Бардела быў, ну, там, па ўсім там спісах найлепшым жывым гуртом. Типа, ну, там, лепшым канцэртным гуртом тых часоў. І мне... Ну, можна і цяпер гэта, ну, акрамя Спліна, пожалуй, так на адной сцэне усіх сабраць, не? Ну, можна, але гэта ўжо будзе не тое. Ну, типа, ну, я так. был на Гогол Бардела в мінулым годзе, год назад, і, ну, ўжо бачна, што гурт ужо, не то, што не ў той форме, але ён ужо по сваёй культавасці, по колькасці прыхільнікаў, тому што людзі памерлі за гэта. З натуральных прычынаў. Ну, то бок, ты узгадываеш, там, ведаеш, такія фэсты, ну, там, типа, я не ведаю, но он был там хедлайнером свой час, там, усіх там вядомых фэстаў, там, таго часу, там, ну, а зараз ён там выступае, ну, там, у клубе, я не памятаю, як он называецца, ўжо нейкім варшаўскім, не самым вялікім, і ты такі, типа, ўжо глядзіш, раней гэта быў фестывальны гурт, зараз гэта такі клубны гурт, і такі, типа, ну, ясненько. Ясненько. А не был на Хмельнов фесте, калі Любэ з Крамбамбулей? На адным. На пляцоцы. Цяпер думаю, што трэба было ісці. Я гэта ўжо распадаў гісторыю пра фестываль ад Велкома, на якім Крамбамбуля выступала. Так, паглядзіце ў выпуску, не памятаю якім. Да, не памятаю, на якой хвіліне. Ну, паглядзіце, абавязкова. Ты на якіх фэстах быў? Слухай, я вось узгадываў, на якіх фэстах... Ну, я так, ну, не шмат на якіх быў. Захід, здаецца, там, не 14-го, можа, там, 16-го, там, 17-го года, 18-го, не памятаю, на адным захадзе быў, там якраз таки быў Ляпіс Трубецкой, там, ой, не Ляпіс, што я кажу, Вольскі быў з гуртом Вольскі, Нойз, Цэнтр Шыкарі, там, памятаю, што там яшчэ было. Я памятаю, што мы там былі, сябрамі прыехалі, там, на 2 ці на 3 дні, здаецца, і мы такія заходзім, там, зноў жа, некалькі сцэнаў, мы такія, мы прыехалі, а там гэта ж все захід, он праходзіў не побач са Львовам, ну, побач са Львовам, але там трэба было, типа, 40 хвілін, 10 кілометраў, здаецца, ці можа больш. Ну, можа больш, здаецца, мы там шмат часу. Залежыць ад таго, дзе яно праходзіла, тому што я там лакацыя часам мянялася, у 12-м годзе гэта быў нейкі дзіцячы піянер-лагер. Не, то там ніякіх дзіцячых піянер-лагераў не было, можа... Там не было дзетак, затапталі, можа, там усе гэтыя руіны там засталіся, ну, некае поле просто было. І, карацей, мы туды трэба дабірацца было яшчэ на Ікарусе, ты ведаеш, такі на старенькам нейкам развалюхі нейкам аўтобусе мы ехалі, там мой сябра паміраў. Мы такія прыехалі, такі, все. І ты разумееш, што, ну, пешу там ісці, ну, гадзін 5. Сканчаецца, ну, трэба... Мы прыехалі, і мы разумеем, що калі мы з'язджаем, гэта там не адысці на 5 хвілінак. Мы такі, ну, все, трэба, прыехалі 12, там, типа, у гадзіну. Трэба эканоміць сілы. Трэба, вось, да самага канца, там, пратрымацца, все такое. Ідзем, бачым, ведаеш, такія надувныя касцюмы для типа, баёў у стылі сумо. Мы такі, нам гэта трэба. І мы хвілін 10 у гэтых касцюмах піхаліся. Пасля гэтага ніякіх сіл не засталося, але ўсё ж такі мы там да гадзіны, здаецца... Мне есть іншая гісторыя, як у нас не засталося сіл на захід-фесце. Гэта легальныя рэчы былі? Ну, ва Ўкраіне гэта былі легальныя рэчы, але ўпэўнены, што Украіна еўразвязана, гэта будзе, можа, і нелегальна. Ну, карацей. Трэба разумець, што там, дзе мы былі, то бок гэта быў нейкі піянер-лагер, але там побач былі нейкія вёскі, і для мясцовых жыхароў гэта было сапраўды свята, таму што
там, вядома, на самым фэсце там прадаваўся алкаголь, там было піва, там все астатняе. Але таксама памятаю, што там была праблема пэўная з чэргамі, таму што вось менавіта за півам часам таксама можа было там по 20-30 хвілін прастаяць. Была такая праблема. І як вырашэнне, і ввогуле там як альтэрнатыва можна было заўсёды ў мясцовых там бабуляк, яны просто там ведаеш, там яе там падворак, яе дом падворак, яна просто там нейкі стол выстаўляе, там вось всякую прадукцыю з мясцовай аўталаўкай, якую яна перакупіла, перапрадае там і усялякае такое. І доходзіла до таго, што уначы там спецыяльна, ну там прыкладна, там ведаеш, піва ў пэўны час спыняліся гэта все шапікі прадаваць піва на самым фэсце, і там просто спецыяльна нейкія мужикі на бусіках прывозілі там недзе пад фэст самы там гэты алкаголь розны. І мы штосьці нам вельмі хацелася дагнацца, штосьці там ці то чэргі, не памятаю, ну караці, па нейкай прычыне мы не маглі на самом фэсце набыць. Там чэргах было падло стаяць, ці там яны там ужо не працавалі, ці там скончылася піва. Мы пашлі у пошуках алкаголя і прыйшлі, піва не было, прапанавалі толькі моцныя алкагольныя напоі. Я звычайна гарэлку не п'ю, але альтэрнатывы не было. І там памятаю, нейкая цётка, там, як цяпер памятаю, гарэлка Жыравецка, штосьці такое. Выглядала так, нібыта, ну, типа, эмблему яна сама малявала і клеіла. А сама субстанцыя была як у дзярэўню дурню? Ну, плюс-мінус так. Клас. І мы такія, типа, гэта нормально, там, типа, мы не паслепнем. Кажа, не, суперлюкс, там, типа, ну, окей. Суперлюкс. І мы гэта, ну, там, вярнуліся, распілі і пайшлі сябрам слухаць цудоўны гурт «Здоб-сі-здуб». Таксама, типа, не фанат, але для галачкі трэба паслухаць. Типа, і такі, типа, вось, «Здоб-сі-здуб», наступны бомбокс, упершыню бачым бомбок, жыўцом, круто. Прыходзім на «Здоб-сі-здуб», і нас просто вось гэтая субстанцыя, якую мы выпілі, на неяк так разнесла, прычым, ну, вельмі быў дзіўны эфект, я больш жыцці ніколі такога не адчуваў, калі у цябе мозг. Я гэта бачыў толькі ў фільме «Страх і ненавісць» у Лас-Вегасе. Там была адна сцэна, калі он кажа, што, типа, мозг у нас цалкам працуе, ты ўсё разумееш, што адбываецца, а цела тебе не падпарадкоўваецца. Мы просто стаім, мы такія сябрам, аперліся адзін об аднога. І, прыкладна, вось так слухалі «Здоб-сі-здуб», і я толькі такі, Дзіма, а такі, «Здоб-сі-здуб». Он такі, ага, я кажу, заебись. Вот так неяк прастаялі гадзіну, ці паўтары. Я такі разумею, што, ну, типа, нашых сілаў прастаяць так на бумбоксе не хопіць. І мы дослухали бумбокс у намёце. Так званый эффект «Здоб-сі-здуб». Так что не пейте алкоголь. Да. Не, ну гэта гучыць як лепшая рэклама алкаголь. Трэба іх туды. Я сапраўды, мне... Ладно, можа, у меня толькі ад віна хатняга, якое мой дзед рабіў, толькі быў такі эфект, і тое крэплёнае віно, калі там мой дзед яшчэ на 10 літраў сваёй бадзягі дадаваў там літр спірта, типа, там выліваў, блин. Ну, як называлася гэта віно? Потому что тое, што моя маці рабіла, гэта была не памятаю, як там шумовка, шумавуха, таму што пасля гэтага ў башке шумела. І у вас была нейкая спецыяльная назва для хатняга віна? Ну, мой дзед рабіў просто там на лецішчы быў заўсёды гэты свой вінаград. Дзед заўсёды рабіў чырвонае віно, яно такое, ну, просто назваў віно, але не казаў, типа, гэта для дзевачак. Як называў мой дзед, гэта значыла, гэта просто віно, якое рабілася. Для тых, хто слухае для дзеда гэта было віно, калі я кажу, там я не памятаю, якой прапорцыі, здаецца, вось на 10 літраў літр гарэлкі дадаваў ці спірту, ну, хутчэй за ўсё ж такі гарэлкі. І ну, рабіўся такі партвейн, па факту, я не ведаю, што гэта. Але часам былі вельмі дзіўныя
такія эфекты, якія ад алкагольных напояў я таксама ніколі не атрымліваў там кшталту, калі мне было год 17 і штосьці я там пазычыў у дзеда 3-літровую бутэлечку, баначку. Там мы з сябрамі, ладно, можна 3-літровую, 1,5-літровую, як цяпер памятаю, такую бутэльку сангрии. Мы там з сябрамі распілі яе ў 20-павярховіках. Ну, людзі з Брэста разумеюць, пра што я. І я вярнуўся дадому, і здаецца, таксама все было нормально, я нормально адчуваю, нічога такого. Але да мяне у маім пакоі гуляецца мой малодшы брат, якому на той момант было, каб там, ну, там, типа, гады 2, може, там, 2,5, ну, штось такого. І просто мой брат, ну, у меня такі успамін, такі быў эфект, што мне здавалася, што мой брат, які на той момант не размаўляў, што ён са мной размаўляў. І што ён табе казаў? Да, так, гутарылі за жыццё. Правда? Так што алкаголь гэта вельмі дрэнна, так што... Да, сябры, вось такія эфекты вельмі дрэнна. Лепш дома сядзець, глядзець серыял. Так што гэта быў першы Mystic Fest, першы фэст в маім жыцці, Першы я быў Mystic Fest? цалкам першы Mystic Fest в маім Першы Mystic жыцці. Fest гэта быў, калі ты віно дзедава папіў. Такія справы. Мгм. У тебя есть алкагольныя гісторыі? Не, ніякіх алкагольных гісторый. Я пра фэсты яшчэ музыкальныя. Беларусі, я вось таксама успамінаў, дзе я быў у Беларусі апошнім, якім быў фэстам. Мне чамусьці здаецца, што апошнім фэстам Беларусі быў наш дзень для мяне. Это той, які Белавуз рабіў, там, дзе быў апошні выступ нейрадзюбля. І нешта яшчэ там было. Ну, там шмат было гуртоў. Ну, там адчыняеш там спіс ці палітвязні, ці ўсе з'ехаўшы. Здаецца, і гэта быў апошні. Ці я памыляюся, ці я не памыляюся. Я ўжо не ездзіў на рок за баброў. Не, здаецца, тады то ли працаваў, то ли яшчэ што было, і здаецца, нікуды не хадзіў на такія штукі. Ну, можа, толькі на канцэрты, а на фестываль не. Ну, там же былі яшчэ розныя там... Літбіры там, канешне, былі. Ось я на літбіры адні. Самар, як там называўся гэты фэст? Самар? Што Самар? Лікі Самар? Не, на такія не хадзіў. Ну, там, не, я на фестывалі больш хадзіў там, ну, за музыкай, не толькі там за, типа, атмасферы, дзе ўсе ходзяць там і фігнёй займаюцца. Ну, і мяне цікавіла там нешта кшталту клёвай музыкі. Вось. Ну, не, ну, можа, калі б цяпер праходзіла ФСП, можа, я б туды прыйшоў, канешне, але дзе я, дзе той ФСП, дзе арганізатар? Ну, на ўрушняк, хутчэй за ўсё. Можна будзе схадзіць. А што там будзе? Што будзе беларус? Ты казаў прошлым разу, што там врушняк будзе гучны фэст. Ну так. Што яшчэ? Тут такая яшчэ будзе. І тут такая яшчэ будзе. Ну, во, можна будзе схадзіць. Ну, штосьці мне не вельмі ўсё гэта выразіць. Мегадэса там не будзе? Не. Тады не ідзем. Я такі паглядзеў, а пазней узгадаў, што типа у Лодзі на дні горада будзе плейсіба. Калі ён будзе? Гэта ж той самы гурт, які падтрымлівае геноцид. Каго? Украінцаў. Плейсіба? Ты не ведаеш гэтай гісторыі? Плейсіба? Канешне. Яны просто справа ў тым, што яны паехалі, ну, ці не паехалі яшчэ, а яны павінны выступаць, здаецца, у Арменіі на фестывалі, які арганізоўваюць тыя ж людзі, якія ў Маскве арганізоўвалі нейкі фестываль. І таму за тое, што яны гэта робяць, яны такім чынам садзейнічаюць агрэсіі. Так што едзь, канешне. А калі яны будзе? Не, ну, да. Калі? 27 ці 28 Гэтага ці наступнага ліпня? Окей. Ну, добра, паглядзім. Ну, яшчэ глядзі, яшчэ ж будуць яшчэ фестывалі ўсялякі. Не, ну глядзі, я лічу так, што
калі гурт выступае на дні горада Так. бясплатна, то бок. Нават не на твои. Ну, Не не на твой твои гурт. грошы, мои грошы не пойдуць на падтрымку Плейсіба, таму я спакойна магу выступаць. Вот калі вы English калі вы Summer у лодзе жывеце, тады сябры дрэнна вельмі кепска робіце, не падтрымліваеце каліаўскі Гэта- геноцид. Гэта ўрад лодзі падтрымлівае. Ну, вось, украінцаў, всё. што Всё. А мы так збоку пастаім. Нормально. ось. Ну насамрэч я гэтае лета яшчэ не пачаў з фестывальнага боку. Яшчэ шмат фестывалю, які я магу прапусціць. Так што буду глядзець, што яшчэ можна прапусціць. Рокам-рынг ужо міма. Рокам-рынг ужо міма прайшоў мяне. Ну, уже скончыўся. Ужо там я, здаецца, з 6-го быў. Ну што-нибудь яшчэ будзе? А можа і не будзе. Тутака. Ну так, вырушняк. Все, нормально. Што яшчэ? Акрамя музыкі, ты што-нибудь глядзеў? На сваіх ноутбуках? Першае пасяджэнне каардынацыйнай рады. Да што ты суеш сюды гэта, выплюнь какуш. Какая каардынацыйная рада, якое паседжанне? Ладно, што там было? Да не будем это абмяркоўваць. Хто хоча, той хоча. Дзякую вялікі. Там было шоу сапраўднае. Там быў. Ну цікава ўжо, давай распавядай. Не буду я гэта распавядаць. Тому што мне прыйдзецца пераходзіць на асоба, паліваць брудам розных людзей. Я не хочу сварыцца. З кім? Не скажу. Ну даведаецеся, калі самі паглядзіце гэта мерапрыемства. Хэй, а я вось паглядзеў пацану. Ну, 4-й сезон пачаўся. Ужо 3 эпізоды даступны. А яны чамусьці не выходзяць, як Fallout усе. Дакладна удакладняць, што гэта серыял, а не катэгорыя на Порнхабе. Трэба гэта удакладняць. Дзякуй вялікі. Спачатку паглядзеў катэгорыю на Порнхабе, а вось потым на Амазончыкі. Не, насамрэч я паглядзеў... Ну, слухай, я паглядзеў, я забыўся ўвогуле пра серыял Ген Ви, які таксама выходзіў там. І ён у той же сусвеце адбываецца. Паглядзеў, ну такі, ведаеш, ён норм, але зусім не абавязковы. Я такі, ну ладно, фіг с вами. Паглядзеў вось гэта 3 эпізоды пацаной, разумею, нешта, каб я не глядзеў гэтых Ген Ви, мне здаецца, яны мне больш падабаліся. Ну, так, нормально, працяг гісторыі. Класна, што... Я просто не памятаю, чым все скончылася. Там скончыўся 3-й сезон. Там... Я мог 3-й сезон адзінае, што памятаю, толькі што яны прыехалі ў Расію, там іграў Дженейр. Адзінае, што памятаю. Класна. Там было яшчэ кое-што. Я спецом учора на Вікіпедыю зайшоў, каб асвяжыць там. А там, слухай, я таксама не памятаў, што сезон скончыўся тым, што там пачалі галовы ўзрывацца ў людзей. Ці гэта другі сезон? Другі скончыўся. Так. Гэта другі так так быў другі? Здаецца, 3 таксама так скончыўся. Не, здаецца... Не, я не памятаю. Ну, просто гэта праблема гэтых серыялаў. Чаму не выходзяць усе просто 8 сезонаў у адзін дзень? Все, паглядзеў, все такі дзякую. Не, ну, я про то, што не раз у 2 гады ну, так, новая тэндэнцыя апошніх, ну, не новая тэндэнцыя апошніх там 5-7 год. Ну, ты забываеш увогуле там ўсё жыццё сваё забываеш, тут табе серыял трэба памятаць. Але ну ж зноў жа гэта серыялы, таму там цябе што было ў апошнім сезоне, вось калі ласачка пакажуць у адной хвіліне такі, гэта было. Ну і ўсё норм. Всё працягваецца. І клёва, што яно скончыцца хутка, таму што толькі сказалі будзе 5 сезонаў. І дзякуй Богу, што не 20, не 30, нават не 40, як гэта было, напрыклад, за супернатураламі. Як гэта будзе... Таксама некая катэгорыя на Порнхабе. Так. Як гэта будзе? Сверх гэта самае... Ну, браты Вінчэсцеры. Браты Вінчэсцеры. Я не глядзеў, я не ведаю. Я не ведаю, так. Я само выпала. Я не па натурала. Гэта не маё. Гэта зразумела. Паглядзець можна, але мне больш спадабалася інша. Я тут зайшоў кінотэатр паглядзець на фільм «Одно жыццё». Ведаеш, што мець пра яго? Я ввогуле выпаў з таго, што паказваюць у кіно. Я не ведаю, што не ведаеш. Гэта гісторыя такого еўрапейскага Шиндлера, англійскага Шиндлера.
Еўрапейскі Шиндлер. Еўрапейскі Шиндлер. Гэта Можа, польскі Шиндлер, блин, що скажеш? так, нямецкі. Кракаўскі Шиндлер. Англійскага Шиндлера, які у годы Другой сусветнай уртаваў 660 дзетак пражскіх яўрэяў. І нікому пра гэта не сказаў. І потым пра гэта ягоная дачка напісала кнігу, і ўсё такі, быў такі клёвы чувак. Я прыйшоў кінотэатр такі, пагляджу кіно, кажуць, добра. І сядзеў 2 гадзіны просто плакаў. Просто плакаў. Але потым я зрабіў лепшую чынак у сваім жыцці, паглядзеў, што наступным сеансам, я прыйшоў кінотэатр, адно жыццё, вельмі клёвае кіно, паглядзець. Прыйшоў кінотэатр, такі думаю, я ўжо прыйшоў сюды. Чаго 2 разы хадзіць, што яшчэ ў кіно ідзе? Адкрываю, гляджу, Гарфілд. Такі, трэба ісці. Прыйшоў, а там яшчэ, ведаеш, калі я хожу ў кінотэатр, там даюць бясплатныя всякія штукі там. То будзе шакаладка якая-небудзь, то жуйка, а тут давалі безалкагольнае піўко. Я такі, просто лепшы вечар у маім жыцці. Гарфілд з безалкагольным піўком. І такая гадасць гэты Гарфілд. Просто немагчыма было глядзець. І яшчэ, што дрэннае ў гэтым кіно было, што яго чамусьці ўсё-такі анімацыю у Польшы паказваюць заўсёды з дубляжом. Гэта праблема. Гэта вялікая праблема. Таму што я яшчэ потым схадзіў на другую галаваломку. Як табе ўвогуле першая, дарэчы? Глядзеў ты яшчэ калі-небудзь? Не глядзеў? Не, справды. Фільм пра эмоцыі, мультик пра эмоцыі ў галаве дзяўчыны. 35 год. Я хожу на слухаю металл. Слухаю металл. Мультики для меня. Рок. Покажите школу рока. Паглядзі першую частку. Гэта клёвая анімацыя ад студыі Pixar. Лепей, чым Звераферма. Звераполіс. Звераферма. Гэта твоя катэгорыя. Пакінь яе сябе. Лепей, чым Звераферма. Слухай, гэта Pixar. Pixar клёвая мультиздымае. І гэта пра эмоцыі. І ты такі паглядзіш. Вось я 2 гадзіны плакаў на адным жыцці. Ты будзеш 1,5 гадзіны рыдаць на першай часткі галаваломкі. А вось на другую мне такога чамусьці не здарылася. Можа, таму што яны зноў па-польскі казалі ўсё. А можа, таму што не такая добрая, як першая частка. Але повод пераглядзець першую. Окей. Так вось. Слухай, калі ты ўжо сказаў, што спачатку пайшоў на такое кіно, такое сур'ёзнае, якое прабівае на слязу, пазней пашоў на нешта такое лайтовае, такое разлікалава. Блин, у меня дылема уже 2 гады у Польшы, калі я знаходжуся. Я яшчэ да гэтага не з'ездзіў в Освенцим. Трэба з'ездзіць, тому што все ж таки, камон, трэба. Але заўсёды есть такая спакуса, што я не ведаю, якая была логіка ў людзей. Але побач з Освенцимом ёсць гэты нейкі мясцовы польскі Диснейленд. Там Электроленд, як штось такое называется, там самыя высокія амерыканскія горкі ў Еўропе, штось такое. Гэта ўсё, у Польшы ўсё самае высокае ў Еўропе, калі што. Калі ты не ведаеш, там любую рекламу паслухаеш, там ўсё самае. Тупо ехаць в Освенцим и не заехать. Только дзеля Освенцима. Конечно. Это ж толькі час губляць. Только самое жудаснае месца на планете. Тому лагічна з'ездзіць туды адначасова. Не в один дзень, ладно там. Слухай, з іншага боку, Освенцим гэта, не весело. Может, нафиг его, может, только... Просто я не ведаю, як з маральнага боку, як лепш зрабіць. Спачатку паехаць патусіць, а потым пайсці в Освенцим. Спачатку в Освенцим, а пазней уже расслабіцца і пайсці. Ось як ты лічыш? Як вы лічыце, наши гледачы? Напишите ў каментах, куды спачатку мне паехаць. Не пишите. Куды Михасюіну паехаць? У Освенцим. Ці на горкі. Ці на горкі. Што яшчэ хацеў абмеркаваць?
Ну, слухай, Освенцим і горкі нормально. Я гляджу зараз найлепшы серыял у свеце, які толькі бачыў. Сапрано зноў пераглядаеш? Не. Ён дакументальны. Сапрано дакументальны таксама. Не. Што ты глядзіш? Крымінальная Расія. Не. Следствие вели с Леонидом Каневским. Жартую. Я сапраўды яго глядзеў. Мы з дзяўчынай глядзелі ў 21 годзе, а пазней у 22 аказалася, што ён зэтнуўся, і мы перасталі глядзець. Ферма Джеремі Кларксона. О! Гэта найлепшае, што я бачу. Ён наконец-то гэта зрабіў. Нарэшце Джеремі Кларксон пачаў рабіць шоу, якім няма аўтамабіляў, блядь. Ёсць. Ладно, яшчэ мы хіба... Ламбарджині. Трактор. Не, некае шоу у него хіба яшчэ было без тачек. Хто хоча стаць мільёнерам? Я думал, там Галкин везде. Или Дмитрий Демуров. Ну, яны там чарадуюцца. Ну, прикольно. Ну, карцей... Што ты пачаў, што? Ты одну серію паглядзеў, 3 сезоны, што ты? Ну, я ўжо 3 даглядаю. Ага. Так што я ўжо... Ведаеш, як грыбы. Я ўжо умиляюся. Ну, ось вчора была серія про то, як яны завели свине. Я такі, ой, які они добренькие. Такі, разумею, что там будет далей. Я уже готовлюся. Ты уже... Ну, давай, готовься. Про Освенцим можешь... Аккурат перед Освенцим. Ну, так. Так, гляджу. Так что ось такие. Што, якія у тебе ўражанні самыя, ну, самыя такія ўражанні вялікія ад гэтага серыяла? Я памятаю клёвую серыю, калі ён, ведаеш, калі ён адвозіў першы раз на скатабойню, ён адвозіў авечак, ён, здаецца, адвозіў ці каго, і ён такі, блін, як я буду без гэтага? Ну, як я буду? Я же іх расціў, то і сёе. Ну, всё, пакуль адвозіў. Там нешта пагутарыў хвілінку. А можна там апошні раз їй сказати, а все вже. Він такий, блін. І наступний кадр, як ён рагу їсть. Це було вельми сумно, але вельми смачно. Не, круто, серіал круто тим, що ён зняты круто просто, то бок гэта фактычна гэта гран-туры топ-гір, але не пра машыны, то бок ён знята так же самае там плюс-мінус, ну зразумела, што гэта плюс-мінус те ж самыя там прадюсеры ці там стваральнікі, каманда тая ж самая. Ну прикольна, ну мне як чалавеку, якую амаль усё жыццё не ўсё жыццё пражыў у гарадах просто і в іншых, якія там на вёсцы быў там вельмі мала. Твоім жыцці ніколі не было, не ведаеш, што рабіць трэба ў маі, што трэба ў пачатку верасня рабіць. Не ведаеш, што людзі нармальныя робяць. Ну слухай, у меня была там плюс-мінус такі типа фермерства гэта назовем, але такое ва ўмовах там леціша там, там типа, але там вядома гэта без сялякай там жывёлагадоўлі там і всякое такое, там максимум толькі там у 90-е у дзеда на лецішы там куры былі там. Шмат чаго згубіў. Я памятаю у дзярэўні, адкуль моя бабушка, там ведаеш такое, мы праязджаем з дарогі, там вось вялікае поле. Недзе там далёк дом. Хутчэй, як кожная вёска так. в Беларусі. І ўсё зразумела гэта, ну, как бы, ўсё бульбай засеяна. Падыходзіш да гэтага дому, яшчэ там 100 метраў ад яго доходзіш, а там іншае поле. І там канапля. І там таксама бульба. І кожны ты павінен прыязджаць гэтую бульбу туды, гэтую бульбу сюды. Мне было самае клёвае, калі з гэтай бульбы... не трэба было ездзіць. Калі мы праязджалі, там трэба было ездзіць кожны раз. Ты бульбу засеяў, цяпер, калі ласачка праязджае, там траву пачынае, там з травой рабіць всякія штукі. Потым памідоры трэба паліваць, потым агуркі там трэба, вось там клубніка, тое-сёе. І карацей, быў час, калі можна было рабіць нешта сваё. Мае лепшыя рэчы былі. Гэта бой з крапівой. У меня была своя палка. Там был вялікі аўраг. Я хадзіў і лупіў крапіву. Гэта было лепшае. Нават не вырас амапаўцам. Не вырас амапаўцам. Всё было вельмі круто. І другое, самае клёвае, што было, была лапата.
і я капаў тупа землю капаў. Окей, і не вырас магільшак. Не вырас магільшчыкам, але у гэтую яму аднойчы звалілася кабыла, якая нам поле. Гэта вельмі абразліва іногда. А ці ты пра... Я пра. Окей. Ось, карацей, было вельмі весела. І ты вось не ведаеш, у цябе не было ў дзяцінстве ўсяго гэтага. У меня ўсяго гэтага не было, і таму я зараз гляджу просто, я разумею, што гэта Брытанія, гэта фермерства, яно трошки адрозніваецца ад беларускай вёскі. Трошки. Там, наўрад ці там, ведаеш, там нейкі там дзядулька, які там займаецца жывёлагадоўляй, сядае такі, так... Трэба закупіць корма на 100 000 фунтаў, блин, і магчыма, у наступным годзе мы заробім... Не, слухай, увогуле, а як фермеры працуюць? Там... разумею, што так, все роўно там все вельмі там, калі пра нейкую там... Кларксон так робіць толькі таму, што у яго ёсць, там, шмат грошай ад Амазона, так. Таму ён можа гэта сабе дазволіць. Карацей, я разумею, што там пэўнае адрозненне, вядома, ёсць, але глобальна гэта все роўно там... ад краіны да краіны гэта асабліва не мяняецца. Калі мы кажам пра еўрапейскія краіны, дзе там плюс-мінус тое ж самае, у нас там каровы хоць там нейкімі там сваімі відамі адрозніваюцца, але все роўно гэта каровы. Каров? Што не? Можа, добра, віды каров. Нават там овцы, там розныя віды. Розныя віды, все. Я ўпэўнены, што такіх там у Беларусі не знойдзеш, які там былі у Кларксона і свіней, там ўсё астатняе. Але все роўно гэта свінні, гэта овцы, гэта каровы, все роўно там плюс-мінус там паглядзець, як там цялёнак нараджаецца, там, гэта цікава просто, гэта з гэтага пункту гледжання, тому што ў маім жыцці гэтага не было, это такі, прынамсі, гэта цікава паглядзець. І плюс, гэта цікава паглядзець, тому што гэтага ў маім жыцці не было, гэта крута знята, і гэта просто... Тебе жаданне з'явілася? Прабач, што крута? І Кларксон. А у тебе не з'явілася жаданне пасля гэтага, нешта? Зразумела, у тебе там не будзе, можа. Дома. Ні дома, ні хаты, ні хуя. Ні контракту з Амазоном. Слухай, яшчэ пара стендапаў, і можа быць, хто-небудзь нешта купіць. Не з'явілася жаданне калі-небудзь вярнуцца куды-небудзь у хату бацькоў. Не прадавай бацькоў хату. І зрабіць, вось нешта вось такое. Свіней там. Ты на гэтым самым, на канях умееш увогуле там ездзіць? Я граў Red Dead Redemption 2. Гэта зразумела. А без джойстика свайго можаш там на коня залезці? Недзе залезаў, не памятаю. Слухай, я даволі сентиментальна стаўлюся да жывёл, ем мяса, але, ведаеш... Ты будзеш на лошадке ехаць і грызці? Не, до таго, што, не жыць у шпакоўні, а пераехаць там у свой дом, не такое вялікае, канешне, рабіць усю гаспадарку, а якую-небудзь вось. Такога кшталту, але вось... З аднаго пункту гледжання гэта прикольно. Не то, што там у меня просто там уже там такая мэта, што, все, я так хачу, як Кларксон і все. Але я думаю, што тут, чаму не? Як некую такую... Можа, не на сталае там жыццё, але там як альтэрнатыва, просто мець нейкае умоўна лецішча, дзе можна там штосьці там, не ведаю, там як вырашваць, таму што глобальна у меня няма такога, ведаеш, там як там у нашых бацькоў ці дзядоў гэтага там патрэбы гэтай у агародзе, калі то там трэба, каб свая бульба была і свае памідоры. Таму што трэба, я лепш там згублю там мільярд гадзін, каб гэта все зрабіць. Калі ты можаш просто пайсці ў краму гэта набыць, і там... Чого, ебане, крызіс. Можа быць. Паглядзім. Так што, слухай, і як бы такая жывёлагадоўлю глобальную таксама не хочацца мець, тому што, камон, там... Колькі бы там корова бы там не давала б тебе малака, все роўно там ёсць, як я ўжо паглядзеў, ёсць сітуацыі, калі там окей, там, там з коровою там пэўныя праблемы, яна не дае малако, што з ёй рабіць? Трэба ее на мясо пусціць, такі, камон. Всякое такое.
разумееш, можна там умоўна нейкіх там авец трымаць, Мгм. тому што там можна гэтую там шэрсць іх там... Что ты за шерсть будешь робить? Я не ведаю, подушки пхаць. Что? Подушки пхаць там. Я не ведаю. Кому? Сабе. Так, окей. Ну, типа, блин. Да можно и живую впихнуть туда подушкой. Нормально. Не, ну, блин, овцы прикольно. Ну, хотя бы там бегать. Класс. Мгм. Ну, что если... Мэта завесці себе там бордер-колі, які там будзе іх бегаць, ганяць. Так. Ну, типа, пакуль такого. Я яшчэ не дайшоў до гэтага, мне яшчэ ўсё наперадзе. Мне пакуль я яшчэ не перайшоў перыяд... Так. Я яшчэ не ажыццявіў іншыя свае мары крызіса сярэдняга ўзросту. Матацыкл. Так што мне спачатку трэба гэта пабароць. Ну, пабачыце Міхася на скейтбордзе, ведаеце, што хутка ён будзе гаспадаром пад Брэстам чаго-небудзь. Чаму на скейтборде? Ну, пачатку Я трэба. А, ўжо прырос. Не глядзячы на тое, што на мне зараз вэнсы. Просто зручна ў іх. Все, сябры. Не забывайце сеяць бульбу, хатку бацькоў не забывайце. Ну, ўжо чэрвень, якая бульба? Ужо там пора её палоць. Так што, сябры, пабачымся на палях. Всё. На фестывальных, ці бульбяных, ці якіх-небудзь яшчэ. І калі вы ў Варшаве, Так. прыходзьце ў гэту нядзелю на гутаркі з Прыходзьце, Дракам брат. і Міхасём і сакрэтным госцем Сашам Філіпенкам. Нікому толькі не кажыце пра гэта. Пакуль. Пакуль.